У эфіры рацыя наш сённяшні госць, дыпламат і грамадскі дзеяч, які да 20-го года працаваў у апаратах Лукашэнкі, у міністэрстве замежных справаў, у адміністрацыі Лукашэнкі, у Нацыянальным алімпійскім камітэце. Вітаю спадара Анатолія Котова. Добрый вечер. Рация. Спадар Анатоль, ну вы ў такіх месцах працавалі, і я дапускаю, што вы сёння маеце нейкія кантакты, ведаеце больш за іншых, што адбываецца ўнутры Беларусі, у структурах рэжыма і гэтак далей. Як вы лічыце, Лукашенко збіты лётчык ці не? Таму што вось Павел Латушка, напрыклад, кажа, што ўсё, не мае кантролю над сілавікамі, над знешняй палітыкай, там страшвае лейцы ва ўнутранай палітыцы, пераўтвараецца ў адміністратара. Цяжка не пагадзіцца з ацэнкай яшчэ больш дасведчанага бюракрата, ніж я. А з іншага боку, гэта, канешне, таксама перабольшванне казаць, што Лукашенко збіты лётчык, прынамсі, для тэрыторыі Беларусі, ну, гэта даволі цяжка. Ён больш залежны ад Расіі. Гэта зараз не выклікае аніякіх сумневаў, што ён стаў больш слабы пасля цягам гэтых 4 год, цягам аднаго, другога, трэцяга, чацвёртага крызісу, якія штогод здараюцца для Беларусі як унутры, так і звонку. Але ўсё роўна ён яшчэ у Беларусі, ён яшчэ кантралюе ў пэўнай ступені працэс. Таму не трэба недаацэньваць ягоную здольнасць да выжывання і да трымання вось гэтымі сінімі пальцамі за ўладу. Як вы думаеце, увогуле, вот в этой вось турбулентнай абстаноўцы будуць расейцы Лукашэнку трымаць там да наступных прэзідэнцкіх выбараў? І ўвогуле, будзе ён удзельнічаць, не будзе, якія ягоныя перспектывы? З аднаго боку, Лукашенку можна замяніць у любы момант, таму што вось гэта тыл, заплечча, яно ўжо, так мовіць, прасякнута рускім светам настолькі, што ніхто не перашкаджае ў любы момант яго замяніць, бо ёсць на каго, нават не асабіста, а ўжо можна казаць пра структуры, там, генеральны штаб Беларусі, унутраныя войскі. Ёсць на каго апірацца, каб трымаць пад кантролем сітуацыю ў Беларусі. З іншага боку, ну, Лукашенко настолькі зараз займаецца вырашэннем сваіх сямейных фінансавых праблем, што ён нібыта ўжо і не надта перашкаджае Расіі, то бок можна і не мяняць. У Манголію ён ездзіў, каб прасунуць свае бізнес-інтарэсы. Гэта, ну, фактычна была такая паездка для прасоўвання сямейнага бізнесу. Бо на пастаўках гэтых кар'ерных белазаў ці іншай тэхнікі, ну, збольшага зарабляе не Беларусь, збольшага зарабляюць пасярэднікі, якія так ці інакш звязаныя з сям'ёй. Ось для яго склалася такая патавая сітуацыя, што лёгка замяніць, але, ну, пакуль я б сказаў, што няма нагоды. Хаця вось я неаднаразова казаў, што ці дажыве ён як прэзідэнт намінальна да канца гэтага году, гэта вялікае пытанне, і тут, ну, адказ на яго ляжыць альбо ў натуральных прычынах, альбо ён знаходзіцца ў руках у нашага ўсходняга суседа. Адзінае, што гэта можа змяніць, гэта вось тое, што, ну, напэўна, для ўсіх было нечаканым, але гэтая стрэльба мусіла выстраліць. Гэта сітуацыя на беларуска-польскай мяжы. Я маю на ўвазе тое, што ёсць ужо паранены, ёсць ужо забіты памежнікі польскія. Вось гэта можа сітуацыю змяніць. Спадар Анатоль, вы ж у свой час працавалі ў амбасадзе Беларусі ў Польшчы. Вы маеце, напэўна ж, кантакты з польскімі дыпламатамі, ведаеце там знутры сітуацыю. Но гэта ж вельмі тое, што зараз адбываецца на мяжы,
Вы гаворыце, што гэта стрэльба, но это ж натуральная гібридная пагроза. Гэта ж падрыхтаваныя людзі, значыцца, піратэхнікай страляюць, ножамі рэжуць, на палкі, ну, это спланаваныя дзеянні, для этого трэба рыхтавацца, это просто звычайны мігрант гэтага не зробіць. Там выглядае, што там радыкальныя ісламісты, так? Это ж робіцца не просто так. І вось ёсць гіпотэзы, і я, напэўна, пагаджуся, што можа быць такая рызыка, што это наўмысна, значыць, пачынаюць такую гібридную пагрозу, каб справакаваць палякаў, ну і каб вось там на памежжы распачаліся баявыя дзеянні, і каб потым это выкарыстаць як такую зачэпку, магчыма, нават от войскаў расійскіх няма, каб там нападаць, так, з тэрыторыі Беларусі, ну я не ведаю, для ядравага удара з тэрыторыі Беларусі, каб там запалохаць заходні свет. Што вы пра гэта думаеце? Для чаго гэта ўсё? Ну, на жаль, я б не назваў гэты сцэнарый, які вы апісалі, неверагодным. Ступень, узровень гэтай эскалацыі, ён павышаецца, і гэта немагчыма нейкім чынам патлумачыць толькі атмасфернымі фактарамі, што вось мігрантаў стала больш, яны сталі больш агрэсіўныя, таму што прыйшло цёплае лета і спрыяльны клімат. Ну, гэта так не працуе. Відавочна, што еўрапейскі, польскі бок, яны спрабавалі, прынамсі, вось да гэтага забойства захаваць нейкі кантраляваны ўзровень эскалацыі на мяжы, не паддавацца на правакацыі. Калі там мігранты ўжо далёка перайшлі ўсе межы і памежнікам польскім давялося выкарыстоўваць зброю, пакуль што пад следства патрапілі менавіта памежнікі, якія гэту зброю выкарысталі. То бок, ўсё гэта нешта нагадвае 41 год прыблізна на той самай мяжы, толькі што яна была трошкі далей на захад пасунутая. Не паддавацца на нейкія правакацыі, бо гэта можа справакаваць вайну, якая ўжо была, фактычна, якая вісела ў паветры, і пытанне было, хто яе пачне і у які дзень. Вось зараз мы прыкладна ў такой самай сітуацыі, калі Польшча прыняла стратэгію не правакаваць Беларусь, каб менавіта не патрапіць, мабыць, у пастку гэтага сцэнарыю, які вы апісалі. З іншага боку, высокі ўзровень эскалацыі, але у пэўных межах на вось гэтым памежжы ён дазволіў абгрунтаваць сур'ёзныя інвестыцыі ў разбудову абарончай інфраструктуры на мяжы. Захад усё роўна не гатовы да таго, што падаецца ўжо вісіць у паветры, да сур'ёзнага сутыкнення з Расіяй і яе саюзнікам, хаўруснікам Лукашенка. Мур не ўратаваў, не ратуе ані ЗША ад нелегальных мігрантаў з Мексікі і не ўратаваў, на жаль, Ізраіль ад нападу тэрарыстаў з сектара Газа. То бок, калі канфлікт ёсць, трэба проста да яго рыхтавацца. З іншага боку, вось што б зараз не казалі беларускія палітыкі, напэўна, сябе не адношу да гэтай катэгорыі, пра тое, што трэба нагадваць, каб Беларусь не была пакінутая за новай жалезнай заслонай. Разбудова інфраструктуры абарончай на мяжы, яна проста кажа, што прынятае рашэнне аб тым, што Беларусь за гэтай заслонай павінна быць разам з Расіяй. Няма жадання дапамагаць беларусам, няма жадання нават з пункту гледжання сваёй нейкай бяспекі дапамагаць беларусам, каб гэтая заслона яна была на беларускай усходняй мяжы. Цывілізацыйна нас, на жаль, запіхваюць у расійскае гета. Ёсць жаданне зафіксаваць вось гэты новы падзел, і той самы мур на беларуска-польскай мяжы, гэта трэба
разумець, што гэта пакуль што новая мяжа, на якую захад гатовы, каб проста не ваяваць. Адзінае, ёсць некалькі фактараў, якія гэтую сітуацыю могуць змяніць. Па-першае, гэта сама Украіна, якая, на маю думку, нягледзячы на ўсе свае унутраныя праблемы, нягледзячы на абмежаваную заходнюю дапамогу, яна паказвае, што ўсё ж такі ў стане бараніць сябе і здзіўляць свет. У 22-м годзе ніхто не спадзяваўся, што гэта ўвогуле магчыма. Можна было зафіксаваць новую лінію разгранічэння, размежавання ў Еўропе дзесьці пасярэдзіне Украіны, і гэта было б часова б усіх таксама задаволіла. Як гэта адбылося, зрэшты, ў 2014 годзе. Украіна трошкі можа паўплываць, як гэта не дзіўна, Лукашенка, але толькі ў адным выпадку, калі ён пачне сепаратныя перагаворы з Украінай, каб выкараскацца з-пад уплыву маскоўскіх, паабяцаўшы нейкую сапраўдны нейтралітэт беларускі, але трэба будзе змяніць яшчэ гэты парасончык усходні на украінска-заходні. І гэта вельмі цяжкая задача, але пры пэўных умовах выканальныя для Лукашэнкі таксама ён здольны зрабіць і не такі кульбіт. Яшчэ адзін чыннік — гэта Кітай, які зараз фактычна можа паўплываць на дээскалацыю сітуацыі на беларуска-еўрапейскай мяжы. Чаму? Таму што відавочна, што за міграцыйным крызісам стаіць не толькі Беларусь, якая дазваляе мігрантам гэта рабіць, за гэтым стаіць Крэмль. І калі ў 2021 годзе, калі гэты міграцыйны крызіс толькі пачынаўся, яшчэ маглі быць пэўныя сумневы, таму што яны прыляталі ў Мінск, у іх былі беларускія візы, то зараз усе прыязджаюць за расійскімі, відавочна, што гэта адтуль ідзе. І паўплываць на паводзіны і Лукашэнкі, і Пуціна можа толькі Кітай, які са сваіх гандлёвых інтарэсаў можа запатрабаваць, каб гэта ўсё спынілася. Але гэта проста дасць трошкі больш часу і ілюзію перамір'я на мяжы. На жаль, усё ідзе да глобальнага канфлікту. Спадар Анатолій, вы сказалі пра магчымы кульбіт Лукашэнкі. У які момант падобнае можа стацца, на вашу думку? Пэўныя спробы Лукашенко ўжо робіць. Гэтыя ўсе заявы, якія мы чулі апошнімі тыднямі, што не трэба наязджаць на Украіну, гэтай беларускай прапагандзе. Тое, што Лукашенко прагаворваў, што ёсць нейкія прапановы новых мірных перамоваў паміж Украінай і Расіяй, а Беларусь тут будзе пасярэднікам. І фактычна адказам на такія перамовы быў візіт Пуціна ў Мінск. Ён сказаў, што ён не будзе дамаўляцца з Зеленскім. Гэта фактычна паказчык таго, што Лукашенко спрабуе такія гульні пагуляцца ўжо зараз. Таму што ён адзінае, што напэўна добра разумее, што вайна — гэта будзе канец для яго у момант. Таму што ніхто яго асабіста не будзе бараніць. І калі сутыкненне пачнецца на беларускай тэрыторыі, то ён апынецца паміж усіх тых вагеньчыкаў, вогнішчаў, паміж якімі спрабаваў скакаць усе гэтыя апошнія 2 гады. Альбо Лукашенко апынецца ў Сочы, дзе ўжо там будуецца рэзідэнцыя за $2 мільярда. Мне здаецца, дарэчы, што цалкам сабе варыянт, што ён ужо прыняў рэчаіснасць, Беларусь здаў, хочаце ядравы удар у адказ, што заўгодна. Давайце мне мои грошы, паездкі ў Манголію, там бізнес і сямейная, рэзідэнцыя, і буду дажываць, і кіхаць ён хацеў на Беларусу. Мне, шчыра кажучы, так падаецца. Можа так быць? Тут я сказаў бы, што я з вами згодны на 100%. Чаму? Таму што для яго асабіста гэта таксама
Ну, як бы гэта цынічна не гучала, але гэта добры сцэнар. Чаму? Таму што уявім сабе, ён з'язджае з сваёй сям'ёй вялікай у Сочы, в гэтую рэзідэнцыю. У Беларусі, калі не проста эканамічны крызіс, а яшчэ вось гэта ваеннае сутыкненне, то ён будзе казаць, а вось пры мне такога не было. Вось бачыце, я ўсе 30 год ратаваў Беларусь ад таго, што зараз без мяне. Пазбавіліся мяне, ну вось. І, так мовіць, цешцеся з таго, што маеце без мяне, не цанілі. Насамрэч, гэта, канешне, тотальная хлусня, таму што менавіта вось гэтыя 30 год такой палітыкі яны прывялі нас туды, дзе мы знаходзімся. То бок, відавочна, краіна адданая на міласць крамлёўскому рэжыму і ў тотальнай залежнасці там. То бок, нельга там ставіцца да Лукашэнкі як да апошняга абаронцы міру і суверэнітэту Беларусі. Ён фактычна той першы, хто гэта здаў. Рацыя. Як вы думаеце, перспектыўная ідэя штосьці паспрабаваць з рэжымам пайсці на нейкі дыялог там для вызвалення палітвязняў і гэтак далей? Лукашенко будзе спрабаваць, і ён спрабуе размаўляць, але ён будзе спрабаваць размаўляць з Кіевам, ён будзе спрабаваць размаўляць з Варшавай, але ён не будзе размаўляць, так мовіць, з тым, што завецца беларуская апазіцыя. Таму што ён дакладна ведае, і, на жаль, сітуацыя, якая была неўзабаве, маю на ўвазе выбары ў Каардынацыйную раду, яна паказала, што няма падтрымкі і няма ўплыву на сітуацыю, няма ўплыву на знешніх партнераў. Ну, разам з тым, я згодны з вами, што, канешне, суб'екты беларускай дэмакратыі не маюць вагі, але ж сітуацыя, нават калі вось прасашыць нашу з вами гутарку, можа так павярнуцца, што сітуацыя памяняецца сур'ёзна. Ну, напрыклад, ядравы сцэнар, так? І калі ўжо ўсё стане відавочнай, што вайны не пазбегнуць, і это на захадзе асэнсуюць, беларускае вызвольнае войска. Рознае можа быць, ну, з дэмсіламі сур'ёзныя праблемы. Спадар Анатолій, ну, а у вас ёсць ідэі, вот што можа зрабіць беларуская грамадзянская супольнасць, там, палітыкі, розныя суб'екты, фактары, каб неяк выправіць сітуацыю і паўстаў такі моцны суб'ект? Ці нічога немагчыма? Ну, шчыра кажучы, на маю думку, рабіць нешта трошкі ўжо позна, але варта, напэўна, спрабаваць. Беларускае вызвольнае войска – гэта адна з ідэй, з якой павінна насіцца ўвесь беларускі палітык. Трэба ствараць беларускае вызвольнае войска, не трэба гэтага баяцца. Прыкладна ў такой самай формуле, якую агучыў міністр замежных спраў Польшчы Сікорскі, разважаючы пра украінцаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Польшчы, але якія падлягалі прызыву ва ўкраінскае войска зараз ва ўмовах вайны. По такой самай формуле трэба было б і ісці з беларускім вызвольным войскам, таму што, на жаль, усе аматарскія ці добраахвотныя структуры, якія могуць існаваць зараз за мяжой у якасці нейкіх вайскова-спартовых клубаў, гэта не войска. Калі мы кажам пра сур'ёзную справу, то гэтым павінна займацца дзяржава, але на гэта таксама патрэбна палітычная воля. Мабыць, зноўку, вось гэты забіты памежнік, ён нешта зменіць, што палітыка не правакаваць, не злаваць дзеда, яна прывяла ў тупік, калі фактычна трэба адбівацца ад усё большай і большай навалы з усходу, хай нават і ў такім гібрыдным фармаце.
І вось калі мы кажам, што Беларусь не павінна аказацца за жалезнай заслонай, мы павінны казаць і другую рэч, што але ж трэба разумець, што тады вось гэтую прастору беларускую, якая не будзе за жалезнай заслонай, хтосьці павінен абараняць. І гэта альбо беларускае вызвольнае войска, якое трэба будаваць і рыхтаваць, альбо беларускае вызвольнае войска і войскі НАТО. Ну, іншага рашэння гэтай праблемы няма. Тая самая дылема зараз ва ўкраіне. Так, адно, што розніца паміж там Украінай і Беларусю, калі не браць вайну, гэта тое, што ва ўкраіне ёсць свая нацыянальная армія. У Беларусі яе, на жаль, няма. Яна знішчаная знутры. Вось, напэўна, дзве задачы, з якімі проста павінны, як з алярмам, бегаць і насіцца ўсе. Спадар Анатоль, мы пра вызвольныя войска часта сталі гаварыць. Калі пачалася вайна ва ўкраіне, там тым жа каліноўцам прыслалі блізу 9 тысяч заявак. Але потым не было выпрацавана механізма, каб гэтыя людзі паехалі, а хто будзе ўтрымліваць іхныя сем'і, як гэтыя сем'і будуць выжываць у Польшы, а калі загінуць ва ўкраіне, не было механізму там нейкіх кампенсацый, там і гэтак далей. Таму, мне здаецца, патэнцыял у нас ёсць, і вось якраз такі Владзімір Пуцін можа дапамагчы Захаду пераасэнсаваць падыход па пытанні беларускага вызвольнага войска. Это яны зараз баяцца там нейкіх правакацый, хочуць мірна жыць, жыццё заможнае, добрае, з гэтым я не буду спрачацца. Але калі паляцяць ракеты, то все это можа у момент змяніцца, кіраўніцтва Украіны, Польшы, Літвы поставят свои подписи, и процесс это закрутится и вельмі хуткі. І людскі патэнцыял ёсць, а яшчэ ёсць вельмі шмат ахвочых дапамагчы. Лагічна ў мяне развай? Не до конца. На жаль, чакаць, пакуль Пуцін дапаможа прыняць пэўнае рашэнне, гэта якраз чакаць моманту, калі будзе позна пэўныя рэчы рабіць. Сітуацыя з беларускім добраахвотным рухам, яна таксама з'яўляецца доказам для гэтай тэзы. У лютым 22-го году гэта былі тысячы, можна казаць, десяткі тысяч ахвочых дапамагаць і ехаць у Украіну. Зараз такой лічбы не будзе з той прычыны таксама, што вайна гэта не тое, што ў кіно. Вось асэнсаванне таго, што гэта ўсё вельмі сур'ёзны такі клубок праблемаў, якія не развязаны яшчэ дагэтуль ані ва ўкраіне да канца са статусам беларускіх добраахвотнікаў, ані ў Еўрапейскім Саюзе статус ветэранаў, беларусаў ветэранаў, якія ваявалі там, ён таксама нейкім чынам не ўрэгуляваны. А зараз пачынаецца яшчэ тое, што, так бы мовіць, на маю думку, з'яўляецца спланаванай загадзя акцыі, гэта дыскрэдытацыя беларускага добраахвотнага руху праз арышты тых, хто з'ездзіў на тыдзень, месяц ва ўкраіну, нібыта паўдзельнічаў там баявых дзеяннях на баку Украіны, а пазней вяртаецца і падпальвае нешта аб'екты ў Польшы, працуючы на расійскую ці беларускую выведку. То бок усё вось гэта комплексна, яно павінна нібыта паўздзейнічаць на заходніх палітыкаў, каб якраз прадухіліць стварэнне сапраўднага беларускага сістэмнага беларускага вызвольнага войска. І я яшчэ раз падкрэслю, што зараз все тыя, хто лічуць сябе палітыкамі, яны павінны вырашаць менавіта дзве задачы, пра якія я казаў. Гэта стварэнне беларускага вызвольнага войска, нягледзячы на ўсе праблемы, якія ёсць у беларускай дыяспоры, якія з'яўляюцца з іміджам беларускай дыяспоры. І гэта разуменне сітуацыі, у якой знаходзяцца нашы
партнёры заходнія у тым, што ну, у іх пункт гледжання на сітуацыю з Беларусю і беларускай тэрыторыяй ён можа адрознівацца ад таго, чаго мы жадаем. Спадар Анатоль, вы прыгадалі затрыманых экс-добраахвотнікаў, таксама вот паглыблена займаўся этой тэмай, не хацеў ні пра што казаць, каб потым мяне не абвінавацілі, там, што ты раскрыў інфармацыю. Выявілася, што як мінімум адзін чалавек з затрыманых рэальна ваяваў, знаходзіўся ва ўкраіне блізу паўгода, у самым гарніле вайны. Ну, перад затрыманнем адсутнічаў увогуле у Польшы блізу 1,5 месяца, можа быць, у нешта ўляпаўся, так, не ведаючы. Ну, карацей, нейкіх доказаў, што там выбухоўку вёз, там штосьці падпаліваў, нічога такога няма. А справа атрымала ўжо палітычную афарбоўку, сур'ёзны рэзананс. Палякі не ведаюць, што рабіць, такая інфармацыя даходзіць. Но я спадзяюся, што ў гэтым пытанні разбяруцца. А што тычыцца арганізацыі такіх вот буйных сур'ёзных праектаў, так, вызвольнае войска, іншых варыянтаў можа не застацца. Я думаю, што прафесійны грунтоўны падыход, дапамога канкрэтных дзяржаў, палітычная воля і няма нічога немагчымага. Ну, тут я цалкам згодны, але ну, трэба зразумець, што і заходнім партнерам трэба тлумачыць, навошта ім у гэта увязвацца, разумець усе рызыкі, якія яны бачаць падчас рэалізацыі ці падыходу да рэалізацыі гэтага праекту. Вось і просто трэба ну, разумець, што для іх гэтае рашэнне яно таксама не вось такое простае. Якраз самае простае рашэнне не рабіць нічога такого, бо гэта будзе азначаць не злаваць дзеда, не даваць яму падстаў там нешта казаць з тэлевізора і не быць тымі, хто падпальвае гэты фіціль вайны, а з іншага боку не ствараць для сябе унутраную нейкую дадатковую рызыку, бо стварэнне такой структуры відавочна ўжо пасля 2 год вайны яно патрабуе дастаткова сур'ёзнай праверкі ўсіх тых, хто туды захоча пайсці, таму што ну, відавочна, што гэта будзе мэтай нумар 1, каб туды запаўзлі прадстаўнікі беларускіх спецслужбаў і не толькі беларускіх. Куды яны і так запаўзлі, па-мойму, ва ўсе магчымыя структуры, суб'екты і фактары. Насамрэч, просто беларускім палітыкам, людзям, якія сябе называюць, трэба просто перастаць гуляцца у гульні, а заняцца справай. Альбо ну, трэба прызнацца, што беларусы сказаныя самі на сябе нават у межах дыяспары. Спадар Анатоль, дзякую вам за гэтую гутарку, за ўдзел у перадачы. Дзякую вам. Шаноўная публіка, чакаю ад вас каментароў. Калі ласка, падпісвайцеся і сачыце за рацыяй.